Вандроўная казка Насты Малышчыц. Беларуская батлейка на радыё Марыя. Вітаю, шаноўныя слухачы і гледачы. Сёння у госці да радыё Марыі прыйшла вандроўная казка. Што гэта такое? Гэта батлейка, традыцыйны лялечны тэатр. Ён ствараўся ў першую чаргу для таго, каб расказаць цікава і дзеткам, і дарослым змест Бібліі. Прыдумалі яго 1000 гадоў таму манахі. Уяўляеце, манахі і тэатр. Вось так яны звязаныя. І як вы думаеце, чаму батлейка так называецца? Ад якога слова пайшла? Ад назвы мястэчка, у якім нарадзіўся Ісус Христос. Бэтлеем ці Батлей. Вось так, батлейка, штосьці пра месца, дзе нарадзіўся Езус. На нашай зямлі батлейка з'явілася ў 16 стагоддзі. І гэта быў не толькі ўжо тэатр рэлігійнага зместу, а гэта быў тэатр такой, скажем, маралі. Расказваліся гісторыі з жыцця людзей. Звычайныя светскія людзі, такія як мы з вамі, паказвалі там свае батлейкі. Напрыклад, як муж і жонка сварацца, а потым мірацца. Як мядзведзь і цыган вандруюць і як паказваюць розныя трюкі. Як доктар дае парады пацыенту, і ад гэтага ў пацыента перастае ўсё балець. І цяпер такія ёсць дактары, праўда? Калі батлеечка прыйшла да нас у Беларусь, з невялікай драўлянай скрыні яна ператварылася спачатку ў двухпавярховы дамочак. Давайте паглядзім, які. Вось прыблізна такі, так? Зверху у нас выступалі святыя, анёлачкі, персанажы з Бібліі. Ніжні ярус – гэта наша з вамі жыццё. Тут паказваліся свежыя навіны, якіясьці гістарычныя падзеі пра вайну, пра мір, казкі, легенды, паданні. А ў канцы 18 стагоддзя батлейка ператварылася ў трох'ярусную стацыянарную шафу. Будаваліся спецыяльныя хаты для батлеек, і сама дзея магла доўжыцца 3-4 гадзіны запар, а магла па 1 гадзіне, але кожны дзень. Вось так. І з'явіўся там ніжні ярус, тут яго няма, а ў вялікай батлейцы ён ёсць. Як вы думаеце, што там за ярус такі быў? Калі тут у нас святыя, тут наша з вамі жыццё, то ў вялікай батлейцы ніжні ярус гэта было пекла. Там былі смерць, нячысцік, цмок, баба-яга, здыхлік бессмяротны і іншыя пачвары, якія розныя шкоды людзям робяць. Ну вось, батлейка – гэта не проста тэатр. Яна вучыла і вучыць людзей рабіць выбар паміж добром і злом. А сёння прапаную вашай увазе самую старадаўнюю батлейку. Яна называецца «Цар Ірад», і ёй ужо 1000 гадоў. У адным невялічкім гарадку жыла дзяўчына Марыя. Яна выхоўвалася пры храме, бо калі ёй было 3 гады, бацькі яе памерлі. Вырасла яна дзяўчынай добрай, працавітай, якая вельмі любіла Бога і давярала яму. Божа, дзякуй табе за сённяшні дзень, за гэтае соненька, якое свеціць, за блакітнае неба, за тых людзей, которые мне сёння сустрэліся і дапамагалі, за тое, што я магу есці працу рук сваіх. Дзякуй табе, Божа. Радуйся, благословенная Мария, Господь с тобою. Ты набыла ласку Бога и народишь сына, и назовешь его Иисус. Гэта будзе дзіця незвычайнае. Ён стане царом усяго свету. Сіла Святого Духа сыдзе на цябе, а той, хто народзіцца, будзе названы Сынам Божым.
Няхай мне станецца паводле твайго слова. У хуткім часе Марыя абручылася з чалавекам, якога звалі Юзеф. Ён быў цесляром, майстраваў сталы, стульчыкі, шафы. Па натуры быў вельмі добры, клапатлівы чалавек і таксама усім сэрцам любіў Бога. Милая Мария, як я рады, что ты станешь моей жонкой. Милый Юзеф, ведаеш, я павінна табе сказаць одну важную рэч. Я цяжарная. Что? Дзіця, якое народзіць твоя жонка, яно ад Бога. Яно выбавіць людзей ад іх грахоў. Таму нічога не бойся. Галоўнае, вер, і ўсё у вас будзе добра. Ну, раз анёл так сказал, значит, так и будзе. Праз некаторы час у Рымскай імперыі пачаўся перапіс насельніцтва. Усе жыхары павінны былі прыйсці з тых гарадоў, дзе жылі, у гарады, адкуль пайшоў іх род. Так і Дзева Марыя з Юзефам таксама адправіліся у Бэтлеем, горад Давіда. Милая, нам трэба з тобой ісці на перапіс насельніцтва аж у Бэтлеем. Як гэта далёка, а я ж хутка нараджу, што рабіць? Што рабіць? На ўсё воля Божая. Давай знойдзем якога восліка, пасадзім цябе і пойдзем у гэты горад. Добра, давай. Ой, які хорошенькі вослік. Ішлі Юзеф з Марыяй аж 7 дзён. Дарога іх была далёкая, але нарэшце з'явіліся агні Бэтлеема. Юзеф, я хутка нараджу. Давай хутчэй шукаць начлег. Добра, я зараз паспяшаюся. Можа, хто прапусціць нас на начлег? Хто там? Добрый вечер добрым людям. Мы, падарожныя, прыйшлі ў Бэтлеем на перапіс. Моя жонка вось-вось народзіць. Пусціце нас на начлег. У нас самих места мало. Родни понаехала. Идите прочь отсюль. Добра. Так, Мария, чакай, может, тут нам адчыняць. Кто там? Добрый вечер добрым людям. Упустите нас на ночлег. Моя жонка вось-вось народзіць. У нас родни понаехала няма куды и легче. А ведаеце что? Недалеко от Бэтлеема есть пячора, где пастухи ночуюць. Вось туды и накіруйцеся. Дзякуй шчыры за параду. Мария, ты чула? Чула. Давай пойдем у тую пячору. И восліка возьмем. Добра, так и зробім. Прыйшлі яны ў пячору ля Бэтлеема, і ў гэтую ноч нарадзіўся ў іх сыночак Езус. Тихая ночь, дивная ночь, свет молчить, моцно спить, вось чувае святая сям'я. Маці ў яслях люляе дзіця. Спи, сыночек малый, спи, сыночек малый. У гэтую ноч у адной усходняй краіне 3 мудрацы убачылі на небе зорку, вельмі і вельмі незвычайную.
і яны звярнулі на яе ўвагу. Гэта, напэўна, той знак, якога мы так доўга чакалі. Так, мы павінны пайсці за ёй. Нарадзіўся нехта незвычайны. Так, я лічу, мы павінны пайсці за ёй і знайсці гэтае немаўля, каб падарыць яму нашы падарункі і аддаць яму знак пашаны. Так яны і зрабілі. У той краіне, дзе нарадзіўся Ісус, жыў вельмі жорсткі і каварны цар Ірад. Ён вельмі сабой ганарыўся і вельмі баяўся страціць сваю уладу. Я цар Ірад, я слаўны, сяду на свой трон дзяржаўны. Я вялікі разумнік, бо у царскім пурпуры ніхто не пярэчыць маёй царскай натуры. Ірад! Іраде! Цар мой цару! Любы уладару! Ты тут спишь, гуляешь, пузо себе наядаешь. А что у твоим царстве новый цар з'явился, не знаешь? Что ты кажешь? Кажу, что чуешь! Повтори, что сказал. Ни один ты на свете царь и господин. Ха-ха-ха! У Вифлееме новый царь з'явился. Христос народился. Что? Что я чую? У моим царстве здрада сталася у моим господарстве. Як мне быть? Что робить? Покликать до меня вояку, верного мне служаку. Вояка! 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 Хоть-два! Стой! Хоть-два! Цар мой цару, любий господару, по твоїм загаді з'явився, не запилівся. Чуя, что в моем царстве новый царь народился. Хутенько збирайся, у Бетлеєм виправляйся, усіх двохгодових дітей перебить, дівчинок не жапать, а хлопчуков усіх до одного знищить. І сина моего так само не минай. Направо, кругом марш! Слухаю твоего загаду. Зважай, кроком руш налево, кругом марш! Хоть-два, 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 хоть-два. О, Іраде, что ты наробіў? Свою душу грешную перед Богом загубіў. Згінуў ты до звання, не будзе табе выратавання. Ты, Іраде, яго не слухай! Возьми себе потылицу, пошухай! Ха-ха! Лепш быть коронованным, чим выратованным. Твоя правда. Хоть-два, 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 стой! Цару мой цару, любий господару, у Бетлеєм я сходив, усіх немовлят забив. Одно Рахиль не дає свого забить. Сама иди, до тебе литости просить. Кто такая? Покликать я до меня. Слухаю твого загаду. Заважай кроком руш налево, кругом марш. Хоть-два, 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 хоть-два. О, великий цару милый, цару литостивый, цару господару, не трути ты, матчина сердца, уратуй
ты моё дзіцятка ад смерці. Баба, я сам сабе разумнік, бо у царскім пурпуры не пярэч ты маёй царскай натуры. А усім немаўлятам пасцінаў галовы і твайму не дам пардону. Пойду за широкие реки, за высокие горы, спаткаю якога драпежнага звера. Няхай ён мяне разорве. О, Ірод, ты прокляты! Няхай смерть тебе покарае! Ай, люли-люли, прилетели гули, сели на воротях у червоних ботях. Ай, каточок, бабін з'їв мядочок, сховався за печку у куточок. Тая баба котика набила, каб у шкоду не ходила. Ай, люли-люли, ай, каточок. Ірод, ты нясыты, забой за самавіты, за гэтае дзіцятка, ды за ўсіх немаўляткаў. Будешь ты ў агні гарэць, ты ў смале кіпець. Ірод, ха-ха! Ты на іх не зважай, пра ўладу лепш дбай. Памятай, лепш быць каранаваным. Твоя правда! А ну-ка пошли прочь отсюль! Поспешайте! Сами себе сутешайте! Ха-ха-ха! Люли, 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 спи, мой сыночек, спи, мой голубочек. Не плачь, Рахиль, твое дитятка не умерла. Яно у небе песеньки спявае, ды ў боскім садзе кветачкі збірае. Ён з анёламі гуляе. Что я чую? Не гуляя и не збирая, бо мой вояка справу знає. Вояка, вояка, ходи до меня. Хоть дво, стой! Хоть дво! По твоїм заході з'явився. За добрую службу, за щирую дружбу, на тобі грошей трошку. Сходи, погуляй з розкоші, випій чарку, дай кому по карку. Ради стараться, зважай кроком руш налево, кругом марш. Хоть два, хоть два, хоть два, хоть два. Здорово, Ирод. Вояка, мой вояка, верный мой служака, ратуй, гони от меня эту почварину. Твой вояка не барака. Зайшов до кабака, випив чарку, отримав по карку. Ды ляжить. Усе ведають, чий вояка царський служака, не барака. А я смерть костистая, маю косу смолистую. Во, понюхай, чим пахне. Пришла тебе, гада, у пекла спроводить. Ой, смерть матухна, почекай трошки, не тримай на мене злості. Дам я пурпури на твоє старечі кості. Ирод, твоя халтурная песня спета. Згинеш ти зараз з гэтага свету. Як ти немовлятам, так і я тебе косой голову согну. А ну-ка, кладися.
Ну что, мне быть коронованным ці выратаваным? От нічога. Ходім со мною у пекла, будем там у карты гулять, да старых баб забавлять. Згину ты до звання, не буде тебе выратавання. Ходім, Іроде, ось сюди, давай, смілей. Ходім у пекло. Ходім у пекло. Ой, трошки погуляв і свого господара проспівав. Тільки не розібрав, чи то чорт царачий Ірод його в пекло поволок. Нічого, позбив пана, буду пить вино з баном. Пить, гулять, коляду вспоминать. Налево, кругом марш! Ай-два, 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 ай-два. Марія, Юзеф і іх немаўлятка Езус змаглі ўцячы ў іншую краіну. Потым, калі Ірад памёр, вярнуліся, сталі жыць у горадзе Назарэт. Езус рос, набіраўся розуму, а потым зрабіў шмат розных цудаў. Але гэта ўжо зусім іншая гісторыя. Батлейка не развітваецца з вамі, а гаворыць: да новых сустрэч. Вандроўная казка «Насты малышчыц». Беларуская батлейка на радыё Марыя.